Мої дорогі парафіяні, милованные у Христе Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай проповедzi, 19-я звычайная нядзеля. Хочу распачаць наše разважанні з рэфрэну, які мы пачулі ў літургіі Божага Слова у сённяшняй. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Разважаем і ў мінулую нядзелю якраз таксама з гэтай мовы эўхарыстычнай быў урывак Евангеліі. Сёння мы таксама чуем, Езус кажа: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба». Каштуйце, каштуйце, які добры ёсць Пан. Насычайцеся мною. Не, Езус кажа: бярыце, ешце. Это не может быть бездушное, это не может быть прызвычаенне. Свядомае, жывое, это жывы контакт. Мы сапраўды спажываем цела Пана. Каштаваць это не значыць смак. Не, я взяў камунію, это прэсны хлеб. Ты ніякога смаку ў вуснах не адчуеш пасля таго, як прыняў камунію. Не? Это прэсны хлеб. Але душою, сэрцам размілоўвайся ў тым, што Бог цябе прымае, разумееш? Насычайся дабрынёй і любоўю Господа. Мяне, грэшніка, слабога, які сам на сябе раздражаюся, які раздражаюся на блізкіх сваіх, які не мае спакою ў сваім сэрцы зачастую. Да? Мяне Бог любіць. Праяўляе да мяне дабрыню. Ён не адмаўляе. Уяўляйце сабе, што мы ж ідзём да Езуса, і Езус аддаецца цалкам, сколькі людзей, быць можа, несвядома нават да камуніі ідзе, можа, святатацка ідзе з цяжкімі грахамі, да? Господь нікога не штурхае. Таямніца Божай любові, не? Мы нават у людскім разуменні, калі мы раздражоныя, злыя на некага, пакрыўджаныя, да? І чалавек да мяне прыбліжаецца толькі, я ўжо пачынаю чырванець, да? І мяне ўжо эмоцыі падымаюцца, і я не хачу ніякога кантакту з ім мець. Не. А Господь дазваляе прыблізіцца. Мала таго, даже з'есці цела яго. Сколько зараз ёсць такіх розных выдарэнняў, калі нават ворагі касцёла ці сатаністы дзесьці спажываюць цела Господа і потым святатацка зневажаюць яго. І Господь нічога затым не робіць. Это незразумела, да, у нашым такім вось пачуцці людскім, да, як Господь любіць чалавека, нават тога ж сатаніста, які зневажае яго, топча яго нагамі альбо плюе. Пакаштуйце і убачце, які добры Пан. Рассмакоўвайцеся ў Эўхарыстыі, спажывайце свядома, глыбока эту сувязь з Езусам. Чаму я прасіў вас канцэнтраваць увагу на душы, на сэрцы? Так трэба перажываць імшу, старацца, конечно. Чаму? Бо Эўхарыстыя патрабуе ад мяне супрацоўніцтва. Бог дае мне сваю любоў і сваю дабрыню, каб я гэтай любоўю і дабрынёю дзяліўся з іншым. Святы Павел апостол сёння цудоўна, проста цудоўна нам паказвае ў другім чытанні паслання ягона да эфесцаў, да? Чаго мы павінны пазбягаць. Ён кажа: не зневажайце Святога Духа Божага. Усялякая горыч, раздражненне, гнеў, крык, блюзнерства няхай будуць выдалены ад вас, разам з усялякай злосцю. У гэтых пачуццях негатыўных няма праўды. А ўжо не кажу пра дзейсную моц Духа Святога. Дух Божы не дзейнічае тады, калі я паддаюся вось гэтаму негативу. Тады можа прыйсці злы дух.
Бо эмоцыі самі па сабе яны нейтральныя, яны не паддаюцца маральнай ацэнкі. Але калі я не паную над гэтым і даю ўладу эмоцыям і пачынаю дзейнічаць, зневажаць, блюжнерыць, тады пачынае працаваць злы. І ты ўжо губляеш кантроль, і потым сам сябе потом як не прымаеш і злішся сам на сябе з-за таго, што ты зрабіў нейкія рэчы недобрыя, не скантраліраваў сябе. Нават у сённяшняй Евангеліі звярніце ўвагу, як распачынаецца дыалог Езуса з юдэямі. Абурыліся на Езуса юдэі, глядзіце, абурыліся, абурэнне. Што абурэнне? Злосць. А за што яны на яго абурыліся? Паслухайце, за што? За то, што ён сказаў, што ён хлеб, які зышоў з неба. Езус не папракнуў нікога, ён нічога нікому не сказаў, ён проста сказаў: «Я хлеб, які зышоў з неба». Яны былі настолькі ўнутры фалшывыя, ўнутры неапанаваныя, што яны не прынялі гэту праўду і абурыліся на Езуса са злосцю. Ведаеце, я сколькі раз з'яўляюся сведкам таго, як людзі рэагуюць на тое, што ты ім кажаш. Мне прыходзіцца, святарская паслуга такая, размаўляю з чалавекам, які прыходзіць з духоўнымі праблемамі, і ты яму кажаш, там, Федя, там, Жанна, у вас праблемы. Ёсць праблемы з блудом, ёсць праблемы з крыўдамі, ёсць праблемы з... Не. Часамі нават такое абурэнне ўнутрыняе ў чалавека. Так згаджаецца, ён бунтуецца супраць таго, што яму кажаш. А чаму такая рэакцыя? Я нікому не хачу зрабіць крыўды. Я калі такую праўду кажу чалавеку, это не значыць, што яго зневажаю. Ты прыходзіш пытацца, што ў мяне праблемы, я табе кажу, выстаўляю духоўны дыягназ, а ты з абурэннем прымаеш яго. Што Езус потым далей кажа, не? Не абурайцеся між сабой. Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Отец мой, які паслаў мяне, не прыцягне яго. Я ўваскрашу яго апошні дзень. Не абурайцеся адзін аднаго, шукайце праўды ва мне, кажа Езус. Я жыццё, я крыніца жыцця, я добры. Не прынялі, збунтаваліся. Мы ведаем, чым закончылася гісторыя юдэяў з Езусам на крыж. Таму, браты і сёстры, вельмі важна, каб мы ішлі да Господа з адкрытым сэрцам і каштавалі эту любоў Божую, перажывалі яе для сябе, са слязьмі, з прастатою, са шчырасцю. Пане, пакажы мне, аздараві мяне. Чаму я такі раздражоны? Чаму я раздражоны на жонку, на дзяцей? Чаму я раздражоны на мужа? Што во мне не так? А ввогуле, можа быць, ніякой прычыны ўнешняй няма. Дастаткова некае слова табе сказаць, папярэк, альбо нейкі чын зрабіць, і ты ўнутры раздражаешся. Глядзіце, сколькі ў нас неспакою ў душы. Таму кардыятэрапія патрэбная, яшчэ раз паўтараю, патрэбная, каб шукаць прычын нашых зраненняў, прычын нашых праблем, з которымі мы ідзём да Езуса, который нас аздараўляе, вызваляе. Пан не асуджае, Пан не асуджае, Ён прымае мяне, корміць, бяры, еш маё цела. Без мяне нічога не зможаш зрабіць. Хто научыць цябе любові? Да жонкі, да мужа, да дзяцей? Езус. Хто научыць цябе цярпелівасці да людзей? Езус. Езус. Ён дае гэты спакой. Вы будьце, святы Павел кажа, адзін да аднаго лагоднымі, міласэрнымі, даруйце адзін аднаму. Увага, зараз пракаментую гэта. Даруйце адзін аднаму, як і Бог у Хрысце дараваў вам. Браты і сёстры, які большы аргумент нам яшчэ даць, каб зразумець тое, што я не павінен насіць крыўды ў сваім сэрцы? Які большы аргумент за гэты, а? Даруйце адзін аднаму. Чаму?
задаю пытанне, чаму я павінен дараваць бліжняму? Таму што Бог дараваў у Хрысце мне. Все дараваў. І кожны раз, калі я іду да спавядніцы з апушчанай галавою, усведамляючы свой грэх, да? Господь у Хрысце мяне даруе, прымае. Так мы вучымся любові, толькі так. Праз цярпенні, праз вырачэнні. Выракайцеся гневу, выракайцеся крыку, злосці. Калі нават здарыліся нейкія эмоцыі, вы там пасварыліся ў сужанстве, ў сям'і, там у сваім блізкім асяроддзі, напраўляйце хутчэй. Не давайце злому месца. Направляйте, выракайтеся гневу, прымайте Духа Святого. Это праца, которую каждый из нас повинен робить. Произошел конфликт, не чакай, что хтосьці зробіць першы крок. Ты рабі першы крок. Чаму? Бо Бог табе дараваў у Христе. Это что, слабенький аргумент для верующего человека? Это фундаментальный аргумент. Это фундаментальный аргумент. Ойча, а чаму я повинен ему дараваць? Он так меня покрыўдзіў. Люди мне пытаются так аргументами своими людскими обсыпать, да, чтобы доказать, что нельзя прощать. Я терпеливо слухаю. Терпеливо слухаю. И потом кажу, а какие аргументы ты представишь Богу, который даруе тебе усё? Еще раз повторяю, мы губляем час, мы губляем нервы, энергию, эмоции, все, шукание причинаў, чаму я повинен дараваць, а для чаго, а при якіх обставинах и так далее. Да? Не губляйте на гэта часу. Молитеся, каштуйте, які добры ёсць Пан. Ён навучыць тебе прабачэнню. Ён навучыць тебе любові ахвярнай. Ён дасць табе цярпелівасць. Сапраўды, я сам у сваім духовным жыцці здзіўляюся, як Бог дае мне цярпелівасць у многіх выпадках. Яшчэ б некалькі гадоў назад я рэагаваў бы зусім інакш. Я не скажу, што я там некага ідэалу асягнуў, ніколі яго не асягнуў, буду да смерці над гэтым працаваць, таму што мы людзі. Але я бачу, як ласка дзейнічае. Я здзіўляюся, як Господь дае часамі цярпелівасць. Як у раздражонасці і ў гневе пачынаеш браць это пад кантроль і з Господам. Не маліцца, Господь, дай супакой. Я магу знішчыць чалавека, я магу яго пакрыўдзіць, нанесці яму рану. Сваю годнасць, сваю тэрыторыю, свае прынцыпы мы маем права бараніць, да? Але не даваць месца злому, не зневажаць Духа Божага. Поэтому Иисус, цікаво, каже у Евангелии сегодня, да, что хто чуў ад Айца і навучыўся да мяне прыйдзе. Хто мае ў сабе Духа Божага, той прыйдзе да Езуса, а той ведае, для чаго я павінен спажываць Езуса. Таму што Езус мой хлеб. Езус дае мне цярпелівасць, лагоднасць, прабачэнне і ўсе духоўныя дары, якія чыняць мяне сапраўдным дзіцём Божым. І напрыканцы святы Павел кажа прыгожа таксама: наследуйте Бога, як дзеці умілаваныя, і паступайце ў любові, як і Христос полюбіў нас, і аддаў сябе за нас, як дар і ахвяру Богу на прыемны пах. Ведаеце, якое напрыгажэйшае кадзідла? Мы кадзім алтар на суме пастаянна, да, з кадзілам ксёндз ходзіць. Да? Ведаеце, які найпрыгажэйшы пах, які адразу ў нябёсах адчуваецца? Это шчырая любоў. Это найпрыгажэйшае кадзідла. Як толькі Дух Божы апануе маім сэрцам, і я шчыра праяўляю любоў да чалавека, пошло кадзідла. Господь адразу чувствуе, праваж Господь, что так авторитетно заявляю, адразу чувствуе, где любовь. Потому что Ён есть любовь. Наследуйте Бога, святы Павел кажа, як дзеці умілаваныя. Господь, дай нам Духа і прабач
нас, што мы засмучаем Духа Твайго ў нас, калі паддаёмся раздражительнасці, гневу і крыку. Амен.